Вы с белорусской... Вы не зможаце. Вы занадта слабыя, каб змагацца. Не вучыцеся на сваіх паразах. Боль спыняе ваш рух наперад, блакуе мары, і ў яго ёсць імёны. Уцаки за подземеля. Мертвые подземелья. Калі ўцёкаў няма адмысловай вышэйшай мэты, то ў сюжэт мёртвага закладзена нейкае супрацьстаянне пратаганіста і антаганіста. І гісторыя з тонкай ніццю помсты, якая... Ай, гэта не важна. Вы будзеце пакутаваць некалькі дзясяткаў узроўняў, каб пакутаваць з босам. Наколькі моцныя пакуты, як ад сюжэту апошніх з нас 2, але ў нашым выпадку хаця б цікава. Менш глобальныя задачы жывуць на лакацыях. Трапляем у пакой і стараемся вызначыць самы бяспечны маршрут да эквівалента пропуску на выхад. Ва ўцёках гэта ключ, а ў мёртвым душа. Бонусная атрыбутыка існуе для асабістага ускладнення і цікавасці, бо вышэй шанец патыкнуцца і пачаць пакой спачатку. Нас не падганяюць, пакуль не сустракаюцца асабліва агрэсіўныя праціўнікі. Першая ж секунда прымушае іх ісці за нашымі пяткамі. Тады рух гэта больш, чым жыццё. Ці толькі пераследнікі ствараюць праблемы? Не, шэраг платформаў, колюча рэжучыя перашкоды, варожая арда і нарастальная складанасць. Усё, што будзеце бачыць перад сабой. Кожная секунда нашпігаваная небяспекамі. Адслужылі 1,5 гады ў пяхоце беларускай арміі. Лёгкасць, Flappy Bird, ды яе выдалілі таму, што гэтыя гульні збіраліся выходзіць у свет. Тэма складанасці вельмі актуальная на смартфонах. Гульня перанесена на гэтую платформу, але не распрацоўвалася з улікам некаторых асаблівасцей. Усё, што было апісана вышэй, пераязджае на тактыльную паверхню, адбываецца змяненне ў кіраванні, розныя смартфоны адгукаюцца па-рознаму. Вельмі шмат момантаў, калі пальцы закрываюць персанажа або перашкоды. Такім чынам, рэальнасць становіцца дадатковай умовай барацьбы. І пасля ўсяго гэтага хочаце падыць пра нежаданне бегчы наперад? Не выстаіце. Абедзве гульні насычаныя разнастайнымі бадзёрымі трэкамі ў жанры, які блізкі да нашай дзіцячай настальжы, ды падобны на 8-бітную стылістыку. Будзеце крычаць, ламаць клавіатуры, кідаць гульню і зноў яе вяртацца. Музыка не паспее надакучыць. Затое можаце адцягнуць сябе думкай, што абодва праекты занадта ўжо паходзяць на адну вельмі вядомую гульню. І праўда, Super Seducer натхняе. Жарты жартамі, а давайце спытаем у распрацоўшчыка. Прывітанне, Алексей. Што больш за ўсё дапамагала вам у стварэнні гэтых гульняў? Катаванне ў Гуантанамо, фільму франшызы Пила ці камешкі ў маннай кашы? Все это сразу. А если серьезно, я сразу решил делать платформер и оглядывался на знакомые мне аналоги, самые запоминающиеся и оказались сложными. У дадзенага сусвету будуць душараздзіраючыя працягі? Або гады схіляюць да стварэння чагосьці больш мяккага па структуры? Можа, штосьці для подрастающих геймеров? У меня в планах создание более простого представителя платформеров, как раз для подрастающего поколения или просто для более широкого числа игр. Шчыры дзякуй, Алексей. Лакалізуемся. І стварыў распрацоўшчык 2 гульні. Стварыў ён па 2 файла на кожную. І гэта было выдатна. Адзін адведзены для тэкстаў на старонцы ў Steam. Беларусы яго не бачаць, бо мы яшчэ не заслужылі народную мову у гейба ў краме. Другі – усе літары і лічбы ўнутры самой гульні. Адзін слупок, адна мова. Увесь свет ужываецца ў рамках файла, амаль не перашкаджаюць і на 100% дапамагаюць сваім перакладам. Дарэчы, абедзве гульні добры прыклад невялікай розніцы ў перакладзе. Тэкст ідэнтычны, але ў адной ёсць пара памылак, а другі няводнай. Ранні вопыт перакладаў з момантамі і словамі, якія не былі адточаныя да пэўнага ўзроўню, ды і бягучая розніца ў тым, што Алексей дазволіў змяніць пару радкоў. У мёртвым ужо выкарыстоўваюцца, а ва ўцёках можа будуць, а можа не. Не гэтак важна. У любым выпадку першаснае паспяховае супрацоўніцтва вылілася лакалізацыяй другой гульні. І ведаеце што? Вы маглі быць на месцы лакалізатара, узяць пару сотняў слоў і перакласці. У свеце стала больш беларускай, і вашы сябры маглі б таксама. Мова ў геаметрычнай прагрэсіі – мара.
Дык чаго ж вы чакаеце? Ненавідзіце бяздзейнасць, калі самі ёй жа заражаеце. Чакаеце, каб яны дзейнічалі і адбіваеце ўсю ахвоту. Шкада! Ужо зусім хутка будзе новая гульня, новы голас, менш болю і ненавісці. А там і новыя пераклады павінны будуць стаць рэлізам. Засталося толькі дажыць вам.